Расповеды добрай кнігі. У адным горадзе у бібліятэцы жывуць двое сяброў. Аднойчы яны выпадкова адкрылі вялікі сакрэт. Аказваецца, што ноч о 2:37 і 19 секунд кніжкі ажываюць. З гэтага часу сябры з захапленнем гарталі старонкі кніжак. Бывала, мышанятам трапляліся цікавыя гісторыі. Часам кнігі іх весялілі, часам сябры жахаліся ўбачанага. Аднойчы мышаняты знайшлі добрую кнігу. З таго часу, штоноч яны чыталі толькі гэтую кнігу і кожны раз знаходзілі ў ёй нешта новае, цікавае, добрае. Вытворчасць Клара Студыя, Вінніца, Украіна. 14 серыя. Кожны, хто слухае мае словы і выконвае іх, падобны да разумнага чалавека, які збудаваў свой дом на камені. Ну что, тут? Не, дрэннае месца. Можа, ўжо тут? Ну, глядзі, як хораша. Не падыходзіць, толькі хараства недастаткова. Ого! Моцны камень, якраз той, што трэба. Будзе моцны падмурак. Той, што трэба. Нічога не разумею. Чаму нельга было там будаваць? Я думаю, лепей у даліне хату будаваць. Ой, не вытрымаю. А можа яе падарваць? Ох, трошки адпачну. Адна бяда з гэтым. Чаму менавіта тут? Можа, пакуль не позна, пойдзем у даліну. Ой, так мы яшчэ доўга будзем жыць проста пад небам. О, акно! Зараз я пачаплю фіраначкі. Зелененькія якраз будуць пасаваць. Мамачкі, зараз будзе залева. А кожны, хто слухае мае словы і не выконвае іх, падобны да чалавека неразумнага, які пабудаваў свой дом на пяску. О, тое, што трэба. Тут я хутка збудую дом. Як хутка ты працуеш, любы? Ужо вечарам, відаць, будзем ночыць у доме. Тата, а дах будзе? Будзе. Якое шчасце! У нас цяпер ёсць свой дом. Дом. У нас ёсць новы дом. Усё? Гатова? Заходзьце. О, мы акурат паспелі. Здаецца, будзе дождж.
Усё. Готово. Выходзьце. Будуйце сваё жыццё на добрым падмурку. Будуйце яго, як на камені майго слова. Так. Угу. Добра. Што гэта ты робіш? Правяраю, ці наша бібліятэка стаіць на добрым падмурку. Нічога ты не зразумеў. Не пра тое гаворка. Што? Гаспадарыня Валянціна таксама казала пра падмурак. Добрый дзень, спадарыня Валентина. Добрый дзень. Не пазнаеце мяне? Гэта ж я, Пятрусь. Вось, прыйшоў вам падзякаваць. О, Пятрусь, як ты вырас і не пазнаць. Яшчэ зусім нядаўна. І не сорамна табе? Замест таго, каб рыхтавацца да кантрольнай, гуляешся. Глядзі, бо атрымаеш двойку. А вось і не атрымаю. Не першы раз. Бачыце, колькі ў мяне сяброў? Абавязкова хтосьці дасць спісаць. Сапраўдны сябар такога не зробіць. І падказкі ненадзейны падмурак. На іх жыцця не збудуеш. Гэта вам, шчыра дзякую. Я доўга думаў над вашымі словамі. Пачаў самастойна вучыцца, палюбіў кніжкі і учора атрымаў ступень прафесара. Я так за цябе рада. Віншую. Так, цяпер я зразумеў. А я разумею, што нам трэба неадкладна ўцякаць. Ты што? Так цікава. Будзе вельмі цікава, калі хто-небудзь нас тут убачыць. Ужо раніца. Няўжо? І праўда, Уцякаем! На беларускую мову ролі агучвалі Павел Харлачук і Святлана Тимохіна. Пераклад Ольга Гоманова. Рэдактары Надзея Кім, Ліда Наліўка. Агучана па замове братоў Капуцына ў Беларусі. Кіноконг, 2018 год.